Вітаю, шановне господарство. Як ви бачите, я поголив вусы, бо яны перашкаджаюць маёй асноўнай працы кунемэтніка. Также вусы гэта адзнака шляхты, а я сваімі ўчынкамі паказаў, што я звычайны свінапас. Я дазваляў сабе жартаваць пра параненне вайроў. Я прыпісваў ім мерзотныя сексуальныя адхіленні, якія належаць свінапасу. За гэта я выбачаюсь. Моей основной мотивацией повернуться на контракт стали мои долги, якія я здабыў у Польшчы праз лудаманне. Жерар запрапанаваў папрацаваць, я прыехаў, і зараз я адзін у нашым з ім підроздзеле, тому што Жерар знаходзіцца ў СІЗО. Жерара ваяры лічаць марадзёрам яшчэ з часоў ПКК. Але мне грошы не пахнуць, таму я гатовы адмываць яго ад марадзёрства, ад борисаўскай педафіліі, і тое, што Жерар спрабаваў дыскрэдытаваць ваярскі рух. Жерар збагачваўся разам са штабікам ПКК. Потым яны щось не падзялілі, ён пайшоў у 225-й полк, дзе працягваў займацца той самай дзейнасцю. Я хочу выбачыцца перад тымі людзьмі, якіх я заклікаў у 225-й полк, і яны не паспелі збегчы адтуль, як гэта зрабіў Жерар. Жерар уцёк і ў гэты раз, але ўжо не так далёка, як з ПКК. Тут ён таксама зрабіў вялікія грошы і поўную сраку ардыноў, але ён сеў у СІЗО. Я яго дачакаюсь, таму што працаваць я можу толькі языком, а грошы не пахнуць. Куні і подласць.